Мне вельмі цікава, вот, што вам готовілі ваши бабулі да дзядулі, калі вы прыязджалі да іх у сяло на летнія там вакацыі, канікулы и так далее. Мне правда вельмі интересно, потому что я сегодня готую то, что я ел і на самой справе, так дед мне снедак такі готовіў. Ну, як у сяле, яна ж жизнь як, яны рано просыпаліся, шли неяк рабілі там, ну, даже ў 5 утра уже просыпаліся, но еще не снедалі у 5 утра. Яны так, знаете, кусочек хлеба, там молока выпивали. Вот. А потым уже, потым часоў, ну, там хвілін трошки, а пазней яны часикаў 8 утра, яны уже садились завтракать. Як говорилось, мне всегда говорил дед: «Костик, ходи до снедка, ходи завтракать. Завтракать будем, потым поедем на промысел». А промысел у нас с дедом был вельмі просто. Мы ездили.